Фіданюк Анастасія. Бярозка Сергій. Владзімір Дубоўка. У Туровскай пушчы. Мы ўвайшлі у Туровскую пушчу. Ідзём цераз разлошныя дубровы. Карціны іншыя, пабачыць стан ведушчы. А той, хто мае вушы, учуе словы. Шумяць дубы, гамоняць задумёна, шапочуць ціха, шалясцяць лістамі. Нядаўна ж тут хадзілі батальёны, гарэла пушча ўся і неба ўсё над намі. Каля кустоў ляжыць рудая каска, прабітая, пахбаная з ржою. Над ёй, як вочы, сіненькія краскі глядзяць на гэты сумны помнік бою. Хто быў пад ёй, пад каскаю пахбанай? З якой зямлі па нашу ён ішоў? Шукаў ён славу для свайго тырана, а ганьбу вечную яму знайшоў. Ці ўцяміў ён той сын зямлі далёкай, якога па чужую прывялі? Што, каб здаволіцца людскому воку, даволі жменькі аднае зямлі? Такі адмерана прабітай казцы зямлі прыгожчы. На зямлі мурох, якраз як у даўнейшай нашай казцы. Зямлі ён прахнуў, пад зямлёй і лёг. Каля дубоў у засені зацішнай відушчы бачыць помнікі другія. Над імі дуб галлё сваё калыша, лісты на іх складае залатыя. То курганы, нямыя сведкі славы, магілы нашых змагароў і мсціўцаў. Гісторыя ім славу запісала. Растуць жывыя кветкі на магілцы. Ты каля іх спыніся, чалавеча, схіліся непакрытай галавою. У пушчы гэтай ціхай, векавечнай, пачуеш голас братні над сабою.